Я не буду говорить цифры, я вам еще раз говорю. Кому эта информация что даст? Скажите, пожалуйста. Гэтак афіцыйныя асобы Беларусі інфармуюць грамадзянаў аб эпідэміялагічнай сітуацыі ў краіне. Што адбываецца насамрэч, ведаюць адзінкі. Параўнайце з іншымі дзяржавамі. С утра часов в 9-10 публикуют данные за прошедшую ночь, потом часиков в 8-9 вечера публикуют данные за прошедший день. Ну, постоянно. Я бы даже сказал, что слишком тщательное внимание этому уделяют. Міністэрства здароўя Ізраіля 2 разы на дзень выкладае поўную інфармацыю аб інфікаваных. У агульным доступе спіс усіх памерлых ад каронавірусу. Без імёнаў, але са звесткамі пра ўзрост і месца смерці. І біяэтыка не замінае ізраільскім дактарам даваць людзям гэтую інфармацыю. У нас на улицах стоят такие будочки, как киоски. И ты подходишь к этому киоску, и тебе делают тест. И там через день, через два тебе приходит там сообщение, там каким-то образом тебя оповещают. І гэта цалкам бясплатна. У Літве таксама можна зрабіць тэст. Медыкі бясконца выступаюць у медыях, адказваюць нават на самыя дурныя пытанні, абмяркоўваюць і прызнаюць свае памылкі, калі яны здараюцца. А для самых трывожных працуе гарачая лінія ў пытаннях каронавіруса. Можна знайсці інфармацыю па любой бальніцы. Калі нават гэтай інфармацыі няма, то можна патэлефанаваць на гарачую лінію, яны там все гэта распавядуць. І в прынцыпе такой панікі няма, потому что у людзей ёсць такое ўражанне, што улады ведаюць, што яны рук. Грамадзяніну трэба проста сказаць: рабі гэта. Вось проста па спісе. Але наша праблема ў тым, што Беларусь не атрымоўвае такіх спісаў, не атрымоўвае гэтых парадаў. У нас выходзіць Лукашенко і кажа: вось трэба сядзець дома, і дома сядзець нельга. Трэба там навучацца дыстанцыйна нельга. І у людзей просто галава, ведаеце, яны просто не могуць зразумець, што ім рабіць у гэтай сітуацыі. Таму што зразумела, што з такімі парадамі, калі ты выканаеш адну параду, ты парушыш другую. Што не зрабі, застанешся вінаваты. Што не так арганізаваў сваё жыццё, працу, бізнес і не падрыхтаваўся да фінансавых стратаў. Мінздароўя перастал адказваць на пытанні, не праводзіць брыфінгаў і забараняе медыкам кантакты з медыямі. Еще раз подчеркиваю, врачи лечат. Вся информация в администрации президента в штабе. Там вы вместе определяетесь, как вы информируете население. Каму можа замінаць інфармаваны чалавек? Дакладна не медыкам. Ім лягчэй працаваць са спакойнымі хворымі. Але можа праз інфармацыю выплывуць праблемы медычнай сістэмы? Сапраўдны тэхнічны стан раённых бальніц? І тое, што там не хапае рук, бо нехта не бачыў праблемы з тым, што медыкі гадамі з'язджаюць за мяжу? То, что они будут мигрировать, врачи, это я особо не напрягаюсь. Кіраўнікам гэтых бальніцаў ім забаронена сказаць вось лічбы і хворых, і колькасці ІВЛаў і гэтак далей, таму што вось усялякія там журналісты могуць тэлефанаваць усе бальніцы, а потым гэта ўсё скласці і паглядзець, штосьці тут з гэтымі лічбамі не тое. Паводле апытанняў, якія правялі кампанія Сатіо і Бярок, 88% беларусаў цікавяцца навінамі аб эпідэміі, і 2/3 лічаць, што інфармацыі ім недастаткова. Толькі 3% задаволеныя захадамі, якія робіць дзяржава. 70% апытаных турбуе, што колькасць хворых будзе павялічвацца. Але толькі траціна беларусаў непакоіцца, што сістэма аховы здароўя можа з гэтым не справіцца. Бессэнсоўна нагадваць уладам, што права атрымліваць поўную інфармацыю аб працы дзяржорганаў і эпідэміялагічных абставінах нам гарантуюць Канстытуцыя і закон. Павел для сябе вырашыў, што будзе дзейнічаць праз петыцыі. Ён патрабуе ўзмацніць правілы асабістага дыстанцыявання і нарэшце даць поўную інфармацыю аб тым, што адбываецца. Нібыта нічога моцна кепскага няма, все нормально. Людзі гуляюць, ходзяць, працуюць, не ведаю, вось кампаніямі збіраюцца. Ну і фактычна толькі калі кагосьці кране, то тады чалавек разумее, што так, это сур'ёзна. Яго цікавіць, пры якой колькасці хворых мэтазгодна ўводзіць каранцін? Які план дзеянняў распрацаваны для рознага развіцця сітуацыі? Маўчанне толькі нагнятае напружанне ў грамадстве. Таму я заклікаю людзей пісаць звароты в адміністрацыю прэзідэнта, пісаць в Міністэрства аховы здароўя, Міністэрства адукацыі, главе праваслаўнай царквы, каталіцкага касцёла з просьбай паспрыяць
каб было разумение, доносили разумение каштоўнасці чалавечага жыцця. Эпідэмію сімвалічна параўноўваюць з Чарнобылем. Прайшло 34 гады, выраслі 2 пакаленні, а мы зноў недастаткова дарослыя, каб ведаць праўду. Нас клапатліва абараняюць ад психозу. В наше время в нашей республике обмануть никого невозможно. И если вы один раз обманете, вам никто верить не будет. Тым часам грамадства вымушана вядзе паралельны збор інфармацыі дзякуючы медыкам з лякарняў і сваякам загінулых ад каранавірусу. Людзі збіраюць подпісы і патрабуюць лічбаў. Убачыў, што грошай не мае не прадбачыцца. Сядь спакойна і падумай. Тут ад Бога выспятку чакаць. Ці у якім іншым месцы. Зачем вам вторая группа, нигде не будете работать? Мы вам дадим третью группу, вы будете здесь работать и еще на других работах. Вот эта пандемия и кризис коронавируса сказался на всех, это факт. На ком-то меньше, на ком-то больше. Не ведаю, як хто, а я разглядаю ўсё, што адбываецца, як відавочныя і ясныя знакі добрых магчымасцяў альбо сапраўдных бедстваў. Таму, безумоўна, спадзяюся на лепшае. Але лічу патрэбным паведаміць са свайго досведу, што можна рабіць у крайніх выпадках, мо каму спатрэбіцца. Экстрэмальная рубрыка «Шалёныя грошы» аб грошах, калі іх няма наогул. Звер бяжыць аглядаючыся, а чалавек перамагае розумам. Убачыў, што грошай не мае не прадбачыцца. Сядь спакойна і падумай. Тут ад Бога выспятку чакаць. Ці у якім іншым месцы. Каб вырашыць, куды перамясціцца, трэба прыпомніць усе свае сацыяльныя сувязі. Проста ўзяць аркуш паперы альбо якую электронную цацку і ў слупочак усё перапісаць. Родных, сваякоў, саслужыўцаў, аднавяскоўцаў. Сабутэльнікаў і сяброў па астрозе таксама можна, але гэта ўжо крыху іншая гісторыя. Кожнага трэба будзе знайсці і з кожным пагаварыць. Тэмою размовы будзе выжыванне на новым месцы. Высокааплатнай работы па-за гарадамі вельмі мала, таму давядзецца шчыраваць у межах магчымага. Дзеля таго трэба прыпомніць таксама ўсё, што вы некалі рабілі. Усё, што вы ўмееце рабіць, усё, што вы вучыліся рабіць, але не пачалі рабіць, усё, што вы хацелі рабіць і ведаеце, як тое робіцца. І агледзецца, што вы маеце з неабходнага, каб на новым месцы скарыстацца. І ў размовах пра свае навыкі і прыпасы ўпамянуць. Заўважу, што рабіць усё трэба досыць хутка. Бо калі вы зараз не ў вёсцы, а збіраецеся туды перамясціцца, каб ад голаду ратавацца, то рабіць трэба яна што хутчэй. Бо пасяўны сезон ва ўсякім разе да тройцы завяршыцца, а яшчэ ж трэба нейкае жытло адшукаць. Галоўнае, каб там узімку цёпла было. Бо для сучасных батракоў нармальнага вясковага жытла даўно ўжо не будуюць. Таму раю адразу шукаць кватэру, каб там пераседзець за печкаю. Вось тут знаёмствы асабліва спатрэбяцца. Бо тутэйшыя людзі асцярожныя ды абачлівыя, раптам без грошай не пусцяць. А з прапойцамі і баламутамі лепш не звязвацца. Чалавек у бядзе, патрапіўшы ў вёску, павінен разумець, што яму трэба вельмі многа працаваць і паменей мянціць языком. Бальшыні першы год давядзецца рабіць за ежу і кут у хаце. Калі спецыяльнасці навыкі не дазваляюць вам рабіць платныя работы альбо паслугі на чэзлым вясковым рынку, то вам застаецца сканцэнтравацца на ягадах, грыбах, гародзе, садзе, рыбалцы, на ўсім, што дае рэчы, которые можна прадаць. Трэба разумець, што ў таргоўкі хопіць толькі на крытычныя патрэбы і тое ў лепшым выпадку. Ды і на зіму сабе трэба усяго, што можна назапасіць. Нейкую капейчыну можа даць распрадажа гарадскога барахла і здача ў наём кватэры, калі такая ёсць. Перасяленцу ж у вёсцы галоўнае быць ахайным, ветлівым і не хварэць. Поспехаў! Калі спадар Віктор быў здаровы, і ён працаваў на 2 працах. Быў электраманцёрам тэлефоннай сувязі. Цяпер яму не даецца і адна. 2 гады таму яго укусіў клешч. Медыкі зразумелі, што да чаго, толькі калі Віктор трапіў у інфекцыёнку. Уже опухоль сошла, это толстая, и уже такая плоская стала, такая большая, почти всю ногу обошла. Это называется уже мигрирующая эритема. И они сразу же, это лайм-боррелиоз, сразу же, они сразу же это уже и анализ крови не берут. Мужчына прайшоў медыкаментознае лячэнне, але час быў згублены, і спадар Віктор паступова пачаў заўважаць змены ў паводзінах уласнага цела. Но, к сожалению, потом через некоторое время начался насильственный поворот головы направо. И здесь вот написано. Иду, и меня
и так вот рукой придерживаю. А потым перасталі слухацца рукі. Цягліцы міжвольна блакуюцца, і чалавек не можа кіраваць уласнымі рухамі. Складана взяць у правую руку асадку або лыжку і самастойна паесці. Што з ім адбываецца, спецыялісту паліклініцы не змаглі сказаць, і мужчына спрабаваў звяртацца ў прыватныя цэнтры. Я тогда взял, позвонил сам, я нашел сам это самое РНПЦ, просил, чтобы поликлиники направили, они не захотели направлять меня туда. Я приехал на прием. Ну и после этого началось квалифицированное лечение. А так, где пичкали таблетками, куча таблеток. Як вынік, год таму Віктор атрымаў 3-ю групу інваліднасці. Яму прызначылі сацыяльнага работніку дапамогу, але групу далі працоўную, забараніўшы толькі працу з электроустановкамі. Зачем вам вторая группа, нигде не будете работать? Мы вам дадим 3-ю группу, вы будете здесь работать и еще на других работах будете работать. Ну, думаю, ладно. Я приезжаю на работу, а мне говорят, пришло письмо с ПРЭК, и такое нехорошее говорят. Мужчыну адразу ж звольнілі, бо на старой пасадзе ён працаваць не мог. Пару месяцаў таму МРЭК зноў назваў стан здароўя Віктара працоўным. Трэба шукаць новую працу. Але спадар Віктар часам не можа дабрацца нават у паліклініку. Я звоню и говорю, мне нужны таблетки, они мне привозят. Ну или иногда сам приезжаю, ну как когда, по состоянию здоровья смотрю. Ён бы рад працаваць, каб мог. Але як, калі цела не слухаецца? Медыкі не ўзважаюць на тое, што праз хваробу мужчына не можа добра спаць і паўнавартасна адпачываць. Тэарэтычна ён бы мог працаваць хіба што вартаўніком або вахцёрам. Но опять же, сторож, он как бы лицо материально ответственное, да, и то есть человек, который не может толком передвигаться из-за своих, так сказать, вот нервных импульсов, да, то есть когда его в сторону начинает вести, то есть вора он уже не догонит. Цяпер здароваму чалавеку не проста знайсці працу, што ўжо казаць пра хворага. Зразумела, што ніводны наймальнік яго не возьме, але дзяржава апошнімі гадамі мяняе крытэры, паводле якіх вызначаецца ступень непрацаздольнасці. Желание сэкономить, к сожалению, имеющиеся объективные факторы часто пропускают через призму субъективизма. То есть вот дано указание, там, допустим, меньше давать нерабочих групп инвалидности, значит, дают меньше. Кошт пытання 40 рублёў, на якія пенсія паводле інваліднасці павялічылася б для другой групы. Эканомію дзяржавы на людзях з інваліднасцю адчула на сабе і Анжеліка. Оставили мне еще на 2 года первую группу инвалидности. Я говорю, ребята, почему на 2 года? Почему вы не даете пожизненно? Лучше ничего не становится, а становится еще только хуже. Сейчас у меня уже не работают сосуды толком. У Анжелікі астэапароз, не працуюць ныркі, і жанчына амаль не перасоўваецца. Пры гэтым у яе некалькі гадоў таму паспрабавалі забраць першую групу. Вярнулі толькі пасля скаргаў і грамадскага рэзанансу. Ну, тады зэканомілі на льготах. Мне сняли все льготы. То есть, получается, я и одна, и мужа рядом нету. И льготы нет. То есть я плачу за свет, за все коммунальные услуги. Я плачу 100%. Я за все плачу 100%. З 330 рублёў пенсії ладная частка ідзе на лекі. У выніку на жыццё застаецца рублёў 60-80. 10 гадоў таму ў Беларусі было 57 чалавек з інваліднасцю на 10 тысяч насельніцтва. Цяпер паказнік вышэйшы за 70. Непрыгожая статыстыка для сацыяльнай дзяржавы, але выглядае, што карэктуюць яе эканамічнымі метадамі. Чорная паласа пачалася для беларускага бізнесу ў сакавіку. Нехто ўжо закрыўся, іншыя спрабуюць адаптавацца. Арганізатар фэстаў «Наш Грюнвальд» і «Свята сонца» ў дудутках пакуль не губляе надзеі на летні сезон. Першая такая страта – гэта фэст «Бельтайн», які ў гэтым годзе не адбудзецца. Зараз у нас наступныя фэсты, якія запланаваны на чэрвень, ліпень, ну і далей. І пакуль што мы да іх рыхтуемся, але нават у найлепшым выпадку прывесці замежных удзельнікаў сёлета не атрымаецца. Таму ўжо шукаюць ім замену сярод беларусаў. Большая частка персаналу кампаніі цяпер працуе дыстанцыйна, але ад офісу кампаніі адмаўляцца не збіраецца. Нам паспрыяла тое, што ў нас гэта прыватная ўласнасць гэтае памяшканне, таму мы дамовіліся з уладальнікаў на зніжку і вельмі ўдзячны, што шмат хто разумее сітуацыю. Івэнт-кампаніі не трапілі ў спіс пацярпелых галінаў эканомікі, таму падатковай адтэрміноўкай не скарыстацца. Да таго ж указ прынялі позна і квартальныя падаткі ўжо ва ўсіх сплачаныя. Александр лічыць, што вельмі каштоўнай падтрымкай цяпер была б дапамога работнікам з боку дзяржавы. Было б вельмі выдатна, калі б была нейкая падтрымка супрацоўнікам і вось менавіта кампаніі, якія займаюцца паслугамі, бо гэта тыя, хто ў першую чаргу
нясуць вялікія страты зараз. Але ж ніхто на тое не разлічвае, і ўсе самастойна спрабуюць прыстасавацца да новых умоваў жыцця. Страціўшы заявы ад карпаратыўных кліентаў, якія сышлі ў онлайн, івент-кампанія ўзялася распрацоўваць онлайн-альтэрнатывы карпаратыўнага свята, бо пра святы нельга забывацца нават на самаізаляцыі. Гэта не нешта зусім новае на рынку, але ў тым фармаце, якім мы зараз прапануем гэтае мерапрыемства, ніхто іх раней не праводзіў. Як павядзе сябе рынак, як павядуць уласнікі бізнесу, для якіх мы распрацоўваем гэта мерапрыемства, пакуль што трудна, складана неяк так спрагназаваць. Алла адчула ўздзеянне каранавірусу, калі кліенты пачалі адмаўляцца ад банкетаў, а потым паступова зменшылася колькасць і штодзённых наведнікаў. Еще в марте месяце мы приняли решение, что это нас спасет. Мы решили запустить пиццу, причем настоящую. Доставка нас спасет. Жанчыну радуе толькі тое, што будынак кафэ ў ейнай уласнасці і не душыць арэнда. Другі месяц запар рэстарацыя працуе стратна. Агульным сходам калектыву вырашылі працаваць надалей, але час працы скарацілі. Алла адразу ж правяла перамовы з усімі, з кім мае дамоўленасці. І амаль усе пастаўнікі праявілі салідарнасць і падоўжылі тэрміны аплаты прадукцыі. Мы сделали запрос в энергосбыт, чтобы заплатить за коммунальные услуги по мере потребления, а не предоплата. Потому что у нас очень большой расход электроэнергии и очень большие платежи. Але атрымалі адмову, а гэта тая палёгка, якой цяпер вельмі не стае. Зварол падатковую таксама не даў плёну. Загадзя звярнуліся і ў банк, каб даведацца, ці можна будзе аформіць крэдыт на выплату заробкаў персоналу. Пока этого тоже нет. Хотелось какой-то беспроцентный на какое-то там время и так далее. Но насколько я тоже, в общем-то, знаю, что и Россия предоставляет такие кредиты. Ну, или хотя бы какой-то льготный кредит именно под зарплаты. Нагадаем, што дзеля падтрымання бізнесу Беларусь абвесціла мараторый на падвышэнне базавай арэнднай велічыні да канца верасня і рэкамендуе даваць адтэрміноўку ў аплаце арэнды. ІПшнікі могуць перайсці на іншы рэжым падаткаабкладання, а мясцовыя ўлады могуць даваць адтэрміноўку і растэрміноўку ў выплаце падаткаў і арэнды за зямлю. Вот эта пандемия и кризис коронавируса сказался на всех, это факт. На ком-то меньше, на ком-то больше. У тех, у кого постоянная работа, в принципе, страдают от того, что многие предприятия сейчас идут на то, чтобы снижать стоимость перевозок. Агулам аб'ём працы скараціўся мінімум напалову. Кампаніі працягваюць працаваць, але замоваў 1-2 на тыдзень. Ва ўсіх востра стаіць пытанне з абаротнымі сродкамі. Таму грузаперавозчыкі зрабілі фонд падтрымання, якім могуць скарыстацца чальцы асацыяцыі. На рейс взять деньги, да, там, например, на 10 дней, там, 1000 рублей, например, или 2, да, на какие-то запчасти, на что-то вот такое внезапное, то есть какие-то штрафы. Сергей кажа, што агулам настрой баявы. Дзяржава дапамогы ніколі не распешчвала, таму на яе і ў гэтай сітуацыі ніхто нават і не разлічвае. Кожны выбіраецца з ямы самастойна ці з падтрымкай калегаў і бізнес-супольнасці. Адзінае пажаданне, каб не заміналі.